Добрый дзень, шаноўныя сябры. Першы раблю запіс з нашай буслянкі. Думалі, што адзін буслік сёлета выюўся. Сям'я стварылася. Упершыню у нас ужо ёсць маленькія бусляняткі. Дарэчы, яны так хутка растуць. Зусім нядаўна дзюбы былі загнутыя данізу. Ну, а цяпер ужо бачыце, як мацуюцца, пад дарослых буслікаў стаяць. І вот гэта з імі зараз матуля. Яна за імі назірае вельмі спакойна, павольна, дазваляе рабіць усё, што яны хочуць. Глядзіць толькі, каб не выпалі з буслянкі. А яны глядзяць на дарослых буслоў і капіруюць іх паводзіны. Як толькі прыляціць адзін з дарослых буслоў, другі адразу адпраўляецца на раздабычу. І вось можна па паводзінах прасачыць, дзе бацька, а дзе маці. Бацька заўсёды дзюбаю іх там нешта даўбе, нешта іх настаўляе, шыпіць там па-свойму на іх. Ну, канешне, мы іх вельмі любім, гэтую нашу сямейку, назіраем усе за імі, дзеля гэтых мэтаў нават купілі сабе такі сапраўдны бінокль. Вось, адзін буслянёначак мацнейшы. Ён першы стаў на ножкі, першы больш трывала паводзіць так сябе, но другі слабейшы. Так вось праходзяць нашыя будні. Ну, а мы, дарослыя людзі, тут працягваем сваё жыццё на хутары, атрымліваем ад гэтага вялікую асалоду. Вось, і не хочацца нават нічым займацца, акрамя таго, што проста тут вакол назіраем за прыродай і самі далучаемся да гэтай прыроды. Цудоўна жыць у гармоніі. Сёння я зрабіла першую выбарку мальвіны. Клубніцы пазнейшыя, так? Вось такія ягадкі. Мальвіна. Вось. Ну, я іх пасадзіла толькі некалькі кусцікаў, але ж яны вельмі смачныя. Смачненныя не перадаць. Ну і сунічак крышку выбрала, вось такую талерачку. Зараз зраблю блінцы і буду частаваць сваіх унукаў. Так што, калі у каго ёсць магчымасць на лета з'ехаць на хутар, у вёску, то скарыстайце такую магчымасць. Ужо ў лесе пайшлі чарніцы. І чуеце? Птушкі як спяваюць. А раніцай то неперадаваемы хор птушыны славіць жыццё на планеце. І я жадаю вам усім, сябры, добрага настрою, цудоўных летніх уражанняў і да наступных сустрэч.